Шмат павярхоўкі растуць у кожным раёне Гомеля. До конца гэтага года іх пабудуюць звыш 20. По колькасці ўзведзеных квадратных метраў 2020 апярэдзіць 19. Таким чынам яшчэ большая колькасць людзей атрымае магчымасць засяліцца ў новыя кватэры. Прычым новабудоўлі на любы густ. Гэта не толькі панельныя, але і цагляныя дамы, а таксама высоткі серыі шырокі крок. Дарэчы, з 23 дамоў, якія ўзводзяцца на гомельскіх вуліцах, 15 прызначаны ў тым ліку для грамадзян, якія маюць патрэбу ў паляпшэнні жыллёвых умоў. Актыўна вядзецца будоўля ў 59-м мікрараёне, так званай шведскай горцы. На вуліцы Фядзюнінскага ў 96-м і 104-м мікрараёнах, на Барыкіна і ў Касцюкоўцы. Усяго да канца года будзе пабудавана амаль 220 тысяч квадратных метраў жылля. З іх каля 60 тысяч індывідуальнае будаўніцтва. Асобнасць этого падборкі этого года состоит в том, что ни в одном мікрараёне будет предлагаться строительство квартир, как долевым способом, так и с государственной поддержкой. Вся информация по государственной поддержке находится в администрациях района города. Туда могут обращаться граждане, состоящие на учете нуждающихся, имеющих внеочередное право на улучшение жилищных условий, а также граждане, имеющих просто право на улучшение жилищных условий с годом постановки до 2008-го. Включительно. За наступные несколько годов уснувшие свободные пляцовки для шматкватерного будовництва скончатся. Высотки будут узводить на место изнесенных приватных домовладаний. Тех, которые находятся у непридатным для проживания стане.